Натуральная, карысная, як раней. У жыхароў Калінкавічаў з'явілася выдатная магчымасць зрабіць свой стол больш разнастайным. Упершыню ў горадзе кірмаш дзікай рыбы. Каля вітрын ужо стаяць чэргі. Многіх прыцягвае магчымасць перад пакупкай прадэгусціраваць делікатэсы. Таксама прадстаўлены шырокі асартымент прадуктаў з далёкага ўсходу, ад свежай ікры да суцэльных кавалкаў мяса. У нас рыбка идет в ассортименте красная, белая, горячего копчения и холодного копчения. У нас дикий лосось, есть тушка холодного копчения, есть слабого соления, есть немножко филе подкопченое. Также у нас есть брюшки этого дикого лосося, это чистейший омега-3. Паспрабаваць делікатэсы можна з 3 па 8 красавіка з 10 раніцы да 7 вечара. Пакупнікоў будуць чакаць па адрасе горад Калінкавічы, вуліца 50 гадоў Кастрычніка, 48А, насупраць гандлёвага цэнтра «Глобал».